Вітаю вас! У эфіры інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу гадзіны падводзім вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун, партнёр паказу абутковая кампанія «Белвест». Глядзіце сёння ў праграме «7 дзён». Я всегда знаю, где найти свою пару обуви. Вот они! Только в Белвест. Всегда акции и выгодные цены. Белвест. Настоящая обувь, настоящая выгода. Мы его изучим, этот вопрос ваш, да? Значит, направим туда специалистов, а потом где-то мы вас проинформируем. Нядаўна прызначаны намеснік старшыні аблвыканкама Віктор Аскерка разбіраўся з праблемамі жыхароў Прыдзвіння. Гэта была яго першая прамая тэлефонная лінія. Пераважалі пытанні жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Наркотики – это организованная преступность, это торговля с людьми. Кіраўнікі органаў правапарадку Беларусі і Латвіі сустрэліся на нарадзе ў Полацку, абмеркавалі ўдасканаленне абмену інфармацыяй паміж праваахоўнікамі дзвюх краін у справе барацьбы са злачыннасцю, асабліва на памежных тэрыторыях. Участвовать, конечно, было сложно. Было очень много участников, очень много стран. Віцебская каманда будучых стылістаў прывезла адразу некалькі ўзнагарод з буйнейшага ва ўсходняй Еўропе конкурсу «Неўскія берагі», які штогод праходзіць у Санкт-Петербургу. Кіраўнікі гаррайвыканкамаў штотыдзень прымаюць званкі ад жыхароў вобласці. У аблвыканкаме праблемы грамадзян выслухаў нядаўна прызначаны намеснік старшыні аблвыканкама Віктор Аскерка. Гэта была яго першая прамая лінія з падрабязнасцямі Інны Кірыенкава. Стан дорог, якость и кошт жыллёва-камунальных паслуг, жыллёвыя праблемы, далёка не поўны спектр тых праблем, якія ўздымалі жыхары вобласці. Усе яны ў асноўным бытавога характару і цалкам могуць вырашацца на мясцовым узроўні. Жыхарка пасёлка Барань Аршанскага раёна наогул паскардзілася на бяздзейнасць праваахоўнікаў і чыноўнікаў, якія закрываюць вочы на п'янства і наркаманію ў суседняй кватэры. Шматдзетная маці з Расонскага раёна папрасіла вырашыць яе няпростую сітуацыю з жыллём. У сельскім савеце ёй адмовілі ў пастаноўцы на ўлік. Скажите, пожалуйста, а в каком районе, какой деревне Расонского района вы живете? Деревня Дворище. Давайте так, нам надо изучить. Ну, что-то мне с трудом верится, что мать 5 детей, значит, кто-то пытается выселять. Значит, надо изучить серьезно этот вопрос, значит, потому что, тем более, мать-одиночка. Чамусьці абласныя ўлады па-ранейшаму вымушаны займацца праблемамі камунальнікаў. Слушаем вас. А у меня вопрос такой банальный. Почему в районе Юг-5, вот там, где находится мой дом, отключается горячее водоснабжение? Сейчас ночью до 6 утра. Было до 5, теперь уже до 6 стало. И отключается самое интересное давление в системе. И начинают краны мне музыку издавать. Буль, буль, бур, мур. И так это, ну, не очень приятно есть. Мало того, что будет ломаться техника и все прочее. Нічога не застаецца, як выехаць і разабрацца на месцы, куды складаней будзе вырашыць праблему будаўніцтва 5-павярховага дома ў Новолокомлі. В январе нашу стройку продляют до февраля месяца. Теперь нам ключи никто не отдает, и дом наш только в готовности гуляет на 60%. Ссылаются на то, что нет денег. Но деньги кредитной линии подкрываны, и кредит 15 полностью перечислен. Своих денег мы тоже большую часть почти внесли. Помогите нам разобраться в этом. Намеснік старшыні аблвыканкама Віктор Аскерка паабяцаў, што ўсе звароты будуць разгледжаны і ў кароткі тэрмін будуць прыняты адпаведныя рашэнні. Ніводнае пытанне не застанецца па-за увагай. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск.
Адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебскдрэў» – адно з 9 беларускіх прадпрыемстваў дрэваапрацоўкі, якія аб'ядналіся ў холдынг. Да 1 красавіка на агульных сходах акцыянераў будзе абраны кіруючы кампаніі холдынгу, заснавальнікам якога з'яўляецца Банк развіцця Беларусі. Згодна з пастановай Савета міністраў, з камунальнай уласнасці ў дзяржаўную уласнасць да 1 красавіка бязвыплатна будуць прынятыя акцыі «Віцебскдрэва», а гэта больш за 29 тысяч адзінак. Выпуск інавацыйнай прадукцыі дазваляе прадпрыемству не толькі быць лідарам сваёй галіны, але і ратаваць тысячы жыццяў. Гэта пра адзін з вядучых вытворцаў сродкаў пажаратушэння на тэрыторыі СНД Віцебскі завод «Пажтэхніка». З пачатку года толькі ў Віцебскай вобласці адбыліся 135 пажараў, у якіх загінуў 31 чалавек. Бяды не здарылася б, каб пад рукой аказаліся сродкі пажаратушэння. Больш чым за 20 гадоў існуе прадпрыемства. Сёння «Пажтэхніка» – гэта сучасная спецыялізаваная вытворчасць са шматпрофільнымі тэхналагічнымі працэсамі. Балоны парашковыя, паветрана-пенныя, вуглекіслотныя з масай вогнетушачага рэчыва ад 1 да 100 кілаграмаў. Усё гэта робіцца тут. Наладжаны выпуск аўтаматычных установак газавага і парашковага пажаратушэння, а таксама розныя прыстасаванні да вогнетушыцеляў. Якасць прадукцыі віцебскага вытворца прызнана на шматлікіх выпрабаваннях і пацверджана сертыфікатамі Беларусі і Расіі, Мытнага саюза, адобрана расійскім марскім рэгістрам суднаходства. Не менее 40% возгораний в мире тушится при помощи огнетушителей. Ответственность за безопасность наших изделий, за их функциональные свойства все время были нашим драйвером для того, чтобы мы развивались и давали нашим клиентам все лучшее качество. В Беларуси нашей продукцией пользуется примерно 15 тысяч промышленных потребителей. Заводчане засвоілі выпуск балонаў са спецыялізаваным антикаразійным зносастойкім пакрыццём і балонаў з нержавеючай сталі. Гарантыя на іх 10 гадоў эксплуатацыі ва ўмовах мора і крайняй поўначы. Адна з апошніх навінак – вытворчасць барабаннай сістэмы пажаратушэння. Яна падключаецца да звычайнага вадаправода і разлічана на малапавярховыя дамы, дзе не існуе пажарнага вадаправода. По статыстыцы, больш за 70% пожаров отбываются у жилых будынках. Хотел обратиться к потребителям, к людям, у которых свои дома, хозяйства, повнимательнее отнестись к защите своего имущества, своей жизни, жизни своих близких. И обратили внимание на такой простой, доступный способ защиты от пожаров, как огнетушитель. Бяспека і захаванне жыцця людзей галоўнае для завода «Пажтэхніка». Таму спыняцца на дасягнутым калектыў не збіраецца. У партфелі яшчэ шмат інавацыйных ідэй. Святлана Макаева, Леонид Табола, навіны Віцебск. Пакеты акцый 14 прадпрыемстваў Віцебскай вобласці выстаўлены на продаж. Упершыню ў пералік на прыватызацыю ўключаны каштоўныя паперы 7 акцыянерных таварыстваў. Сярод іх Віцебскі моторарамонтны завод, Обальскі керамічны завод, Полацкая СПМК-27, Віцебскгандельбуд, Тираспольскі агратэхсервіс. У большасці выпадкаў для продажу прапаноўваюцца пакеты памерам 50% устаўнога фонду мінус 1 акцыя. Пры гэтым прадугледжана магчымасць павелічэння колькасці каштоўных папер на рэалізацыю па рашэнні Віцебскага аблвыканкама пры наяўнасці абгрунтаваных прапаноў ці бізнес-планаў у патэнцыяльных інвестараў. Павышэнне надзейнасці і бяспечнай эксплуатацыі газавай гаспадаркі, укараненне сучасных тэхналогій, пытанні, якія разглядаліся на канферэнцыі працоўнага калектыву прадпрыемства «Віцебскаблгаз». Святлана Макаева з падрабязнасцямі. Яшчэ да пачатку пасяджэння дэлегаты канферэнцыі запрошаны прадстаўнікі Міністэрства энергетыкі Беларусі, аб'яднання «Белпалівагаз», прафсаюзных камітэтаў змаглі пазнаёміцца з выставай, на якой была прадстаўлена набытая за апошні час сучасная тэхніка, а таксама тэхналагічныя распрацоўкі віцебскіх газавікоў. Намеснік генеральнага дырэктара Александр Бранцевіч адзначыў, што Віцебскаблгаз у мінулым годзе выканаў усе даведзеныя паказчыкі прагнозу сацыяльна-эканамічнага развіцця.
Рэалізавана спажыўцам звыш 3,5 мільёнаў кубічных метраў прыроднага газа, а таксама каля 13 тысяч тонн звадкаванага, што складае ўсяго 88% да мінулагодняга. Попыт на звадкаваны газ паступова падае, і за апошнія 10 год аб'ёмы паставак скараціліся ў 2 разы. Пашыраюцца газавыя сеткі, іх працягласць за мінулы год павялічылася больш чым на 200 кіламетраў. Увогуле яна складае ўжо амаль 6 тысяч кіламетраў. Інвестыцыі ў асноўны капітал склалі звыш 200 мільярдаў, якія былі накіраваны на будаўніцтва і рэканструкцыю сістэм газазабеспячэння, вытворчых аб'ектаў, набыццё абсталявання. Сёлета ўхіл робіцца на скарачэнне выдаткаў. Мы разрабатываем тот перечень мероприятий, план мероприятий по снижению издержек, повышению эффективности деятельности нашего предприятия, который, безусловно, мы будем выполнять в рамках общих подходов, в рамках снижения затрат на оказываемые нами услуги. Дарэчы, Сергей Рэантович стаў чалавекам года Віцебшчыны 2015. Будем стараться приложить максимум усилий для того, чтобы не подвести ту честь, которую мне, скажем так, доверили, ту честь, которую оказало мое предприятие, выдвинув меня на эту номинацию. Работнікі прадпрыемства не толькі добра працуюць, але і умеюць з карысцю адпачываць. Витебскоблгаз умее раскрывать таленты. Я являюсь активным участником нескольких коллективов. Мы можем реализовать себя по интересам, как личность. Созданы все условия для этого. Конечно, руководство нас очень поддерживает. И нам приятно, что оно идет все так, как нужно. У мінулым годзе адбылася аптымізацыя структуры прадпрыемства і скарачэнне колькасці працуючых на 10%. Калектыўны дагавор на 2014-2017 гады з улікам унесеных змяненняў і дапаўненняў быў зацверджаны і ўступае ў моц. Напрыканцы канферэнцыі лепшыя работнікі Витебскоблгаза па традыцыі адзначаны ўзнагародамі. Святлана Макаева, Кирилл Кайсберг, Навіны Витебск. Віцебская каманда будучых стылістаў прывезла адразу некалькі ўзнагарод з буйнейшага ва ўсходняй Еўропе конкурсу «Неўскія берагі», які штогод праходзіць у Санкт-Петербургу. Навучэнцаў індустрыяльна-тэхналагічнага каледжа прызналі аднымі з лепшых у модных мужчынскіх прычосках і ў роспісе пазногцяў. Колькі тонн лаку важыць перамога, падлічыў Віктор Праліч. У пяты раз будучыя цырульнікі, навучэнцы Витебскага індустрыяльна-тэхналагічнага каледжа вяртаюцца з Неўскіх берагоў не з пустымі рукамі. Сёлетні конкурс стаў для іх ураджайным на ўзнагароды. Девчонки подходят ответственно, всегда им нравится это всегда волнительно, это всегда новые какие-то переживания. То есть всегда стремление к какой-то победе. Неўскія берагі – это не просто конкурс, а одна з самых захапляючых схватак у індустрыі прыгажосці. 100 з лішнім гарадоў СНД і Еўропы, 2500 конкурсантаў і амаль 500 моделей, а яшчэ тонны лака і шампуню. Я участвовала в 2 номинациях. Первый вид – мужская динамическая укладка на длинных волосах. И второй вид – мужская стрижка и укладка на той же модели. Среди питерских чувствовать себя вот из Витебска – это так далеко. И, конечно, занять какое-то место – это было что-то. Это были непередаваемые эмоции. Это было нечто. Роспіс на змадэліраваных пазногцях, мужчынская мода, жаночая мода, full fashion look, fashion city, паўсотні номінацый. Будучым цырульнікам з Витебска яны пакарыліся. На радзіму привезли 3 кубки России за 3-е место. Это огромный толчок. Даже если бы я не взяла никакое место, призовое, да, это все равно стимул, когда видишь чужие работы, когда ты сравниваешь, когда тебе есть чем восхищаться, есть над чем задуматься, думаешь, над чем можно поработать, то это огромный стимул, и, конечно, хочется участвовать. На дасягнутым віцебскія стылісты спыняцца не збіраюцца. Ёсць яшчэ некалькі прэстыжных конкурсаў, паспаборнічаць у якіх намецілі сабе дзяўчаты з выкладчыкамі. Зараз толькі перавядуць дыханне і зноў возьмуцца за нажніцы. Віктор Праліч і Сергей Котаў, Навіны Витебск.
Энергазберажэнне за еўрапейскія грошы. Віцебскі дзяржаўны прафесійна-тэхнічны каледж машынабудавання імя Шмырова рэалізуе праект па энергазберажэнні. Гэта адзіная ў рэспубліцы навучальная установа сістэмы прафтэхадукацыі, якая атрымала грант ад Еўрасаюза. Навучэнцы на ўласным вопыце пераканаліся, што энергазберагальныя тэхналогіі рэальна эканомяць грошы. Энергааўдыт праектнай ініцыятывы правяла і наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Каледж зараз нагадвае будаўнічую пляцоўку, будынак набывае новае аблічча. За 4 месяцы рэалізацыі праекта зроблены каласальны аб'ём работ. На даху устанавілі сонечныя калектары. Гэта дазволіць поўнасцю забяспечваць патрэбы каледжа ў гарачай вадзе. Замянілі больш за 1000 вокнаў, прычым рознымі профілямі, у залежнасці ад таго, куды выходзяць на поўнач ці поўдзень. Зрабілі рамонт і ўнутры памяшканняў. У сталоўцы поўнасцю замянілі абсталяванне. Зараз усюды стала комфортна і утульна. Установілі новую вентиляцыйную сістэму з рэкуперацыяй цяпла. Яна працуе ў 6 рэжымах, як летнім, так і зімнім. Сначала в течение 40 секунд воздух из помещения подается наружу, и тем самым теплый воздух нагревает теплообменник, затем в течение 40 секунд поступает холодный воздух с улицы и от теплообменника нагревается. Эффект от такой энергозберагальной начинки за 1,5 месяца эксплуатации уже оценили у колледжи. Не надо открывать окна, чтобы здесь создать атмосферу, потому что открытое окно – это холодный воздух зимой, а эта система позволяет воздуху, проникающему снаружи в помещение, нагреваться от воздуха, который находится внутри помещения. То есть мы получаем свежий воздух, но тем не менее не чувствуем падения температуры. Энергоэффективность для навучэнцаў каледжа паняцце не новае. З энергазберагальнымі тэхналогіямі знаёмяцца падчас вучобы. Больш таго, іх рацыяналізатарскія прапановы па эканоміі энергіі неаднаразова перамагалі на абласных і рэспубліканскіх конкурсах. За апошнія 5 гадоў 25 праектаў адзначаны дыпломамі рознага ўзроўню. І зусім не выпадкова, што будучыя машынабудаўнікі выйгралі конкурс на атрыманне еўрапейскага гранта, а гэта $630 000. Практично 90% сродков уже освоили. Наше учебное заведение, которому 50 лет, оно преобразовалось и стало теплее, эстетически выглядит по-другому, и более современные технологии здесь внедряются. Это меня, конечно, как руководителя радует. И вместе с тем мы ожидаем где-то порядка 25% экономии энергоресурсов. Зараз навучэнцы каледжа, яго выпускнікі будуць дзяліцца сваімі напрацоўкамі, як можна зберагаць энергарэсурсы і пры гэтым значна эканоміць сродкі. До 1 чэрвеня тут мяркуюць выканаць усе пункты еўрапраекта. Вопыт змогуць пераймаць і іншыя навучальныя установы в области. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Удасканаленне абмену інфармацыі паміж праваахоўнікамі Беларусі і Латвіі па ўсіх ключавых пазіцыях барацьбы са злачыннасцю, асабліва на памежных тэрыторыях. Адна з асноўных тэм, якую абмяркоўвалі кіраўнікі органаў правапарадку Беларусі і Латвіі на нарадзе ў Полацку. Гэта іх першая сустрэча за апошнія 7 гадоў. Міграцыйныя працэсы прымушаюць сілы правапарадку краін-суседзяў аб'ядноўваць свае намаганні ў барацьбе са злачыннасцю. Патрэбна дзейнічаць разам, каб можна было супрацьстаять усялякому злу и насилию. У преступника нет границ. И очень важно те вопросы о том, что было сказано господином начальником криминальной полиции Беларуси. Именно это наркотики, это организованная преступность, это торговля с людьми, это те ситуации, которые исходят из искателей убежища, из других стран. Это очень важно. Это прежде всего те процессы, которые начались миграционные в Европе. Да. Безусловно, мы, Республика Беларусь, находясь в центре Европы, являясь транзитным государством для многих криминальных процессов, мы отрабатывать будем сегодня с нашими коллегами, в том числе очень серьезный вопрос, для того, чтобы таких явлений, феноменов не было в целом. Дзякуючы цеснаму ўзаемадзеянню праваахоўнікі дзвюх краін толькі летась затрымалі незаконнай тытунёвай прадукцыі на суму каля 2 мільярдаў рублёў.
Прокуратура Витебской области выявила порушение патрабаванняў дэкрэта номер 18 об додатковых мерах по дзяржаўнай абароне дзяцей у праблемных сем'ях. Сумесная работа выканкамаў, праваахоўнікаў, службаў занятасці, працадаўцаў разгледжана на пасяджэнні координацыйнага совета по реализации дэкрэта номер 18 и областной комиссии по справах непаўналетніх. Падчас праверкі ў рэгіёне установлены шэраг парушэнняў пры арганізацыі працы абавязаных асоб. Наймальнікі часта не выконваюць патрабаванні дэкрэта і не арганізуюць належны ўлік працоўнага часу. Так не заўсёды своечасова прымаюцца меры па прыцягненні да адказнасці абавязаных асоб, якія дапускаюць сістэматычныя прагулы. К сожалению, прокурорские проверки показали, что при организации работы с обязанными лицами имеются недостатки, упущения, нарушения со стороны всех субъектов профилактики, кто должен отвечать за эту работу. И на уровне управленческой деятельности, когда принимаются формальные решения местной властью и потом ненадлежащим образом контролируется исполнение этих решений, значит, и органов внутренних дел при их привлечении к ответственности и при организации работы их у нанимателей, и в том числе со стороны работодателей этих обязанных лиц. То есть имеются серьезные проблемы по взаимодействию и исполнению требований декрета 18. У рэгіёне працуюць больш за 2000 абавязаных асоб. У апошні час узрасла колькасць крымінальных спраў за ўхіленне ад кампенсацыі сродкаў на ўтрыманне дзяцей. У той жа час, штогод у вобласці ў свае біялагічныя сем'і вяртаюцца да 60% дзяцей, бацькі якіх узяліся за розум. Партнёр показу – абутковая компания «Белвест». Я всегда знаю, где найти свою пару обуви. Вот они! Только в Белвест. Всегда акции и выгодные цены. Белвест. Настоящая обувь, настоящая выгода. Мода з камода. Вінтажная экспазіцыя адзення і абутку 40-х-70-х гадоў мінулага стагоддзя працуе ў абласным краязнаўчым музеі. Актуальныя лукі нашых бабуль і дзядуль аднавілі пры дапамозе жыхароў Віцебска. Масленічны тыдзень завяршаецца народнымі гуляннямі. У Віцебскім медыцынскім універсітэце таксама праводзілі зіму і сустракалі вясну. Студэнцкія забавы не абмежаваліся толькі блінамі і спартыўнымі спаборніцтвамі. Сям'я Шалабанавых з вёскі Замасточча Віцебскага раёна атрымала гран-пры раённага конкурсу прыёмных апякунскіх сем'яў. Сёння ў гэтым дзіцячым доме сямейнага тыпу выхоўваюцца 7 дзяцей. П'яро, вясёлыя клоуны і казачныя феі. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі адкрылася выстава аўтарскіх лялек. У экспазіцыі больш за 60 работ з калекцыі розных майстроў. Характарныя інтэр'ерныя лялькі і вясёлыя савецкія цацкі, выкананыя ў разнастайных тэхніках і стылях. Настасья Броўка упэўнілася, у лялькі гуляюць і дарослыя дзяўчынкі. Усе дзяўчынкі ведаюць, лялькі могуць усё. Нават музейную залу ператварыць у казачны палац, дзе танцмайстар кіруе балем. Это очень важно, то есть, чтобы дети играли с куклами ручной работы, это очень здорово, потому что мои дети выросли на таких, у меня 2 сына, и у них были игрушки ручной работы, так вот все остальное было неважно, а вот с этим можно спать. Элегантныя леді, романтычныя паненкі і мілыя мышкі. Навучыцца рабіць такія цацкі можа кожны. Ёсць нават спецыяльныя майстар-класы для дзяцей і дарослых. Дети, они для кого-то это делают, для бабушки, для дедушки, для папы, для мамы. Им вот эта вот радость именно приносит то, что они кому-то подарок сделают, кого-то обрадуют. Вот это вот. Акрамя аўтарскіх работ, у выставачнай зале размясцілася калекцыя вінтажных цацак 60-х-80-х гадоў мінулага стагоддзя. Ёсць тут і ўсімі любімыя казачныя персанажы. Далёка не ў кожнага была лялька Бураціна. Мара дзяцінства ўсіх савецкіх хлопчыкаў и дзяўчынак. Может быть, кого-то удивит то, что мы авторских кукол выставляем рядом с производственными тиражными, да, старыми куклами. Оно на первый взгляд так диссонирует. Но это совершенно 2 разные, даже не отрасли, а 2 разных вида кукол. Есть куклы, для всех, которые можно купить в магазине. Кукла авторская – это интерьерная кукла, кукла для коллекционирования, любования. Гуляць у лялькі любяць не толькі дзеці. Дарослыя таксама захапляюцца прыгажосцю сучасных і вінтажных цацак. Приходишь, посмотришь – сказка. Все настолько на высоком уровне, и каждый автор выкладывает то, что он думает, как бы воплощается это все в игрушках, в куклах.
Поэтому здорово. Выстава «Спадарыня лялька» по той бок люстэрка прысвечана 150-годдзю выдання кнігі Льюіса Кэрролла «Аліса ў краіне цудаў». Незвычайная экспазіцыя прабудзе ў Віцебску да 24 красавіка. Настасья Броўка, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Мастак, філосаф, арт-крытык Сергей Радзюк прадставіў свой жывапіс у Віцебску. Выставачны праект пад назвай «Дамы прыляцелі» ці рамантычны авантурызм размясціўся ў галерэі «Сцяна». Экспазіцыя прысвечана 50-годдзю мастака, а работы, прадстаўленыя на ёй, дэманструюць увесь дыяпазон мастацкіх магчымасцяў, уласцівых Сергею Радзюку. Аўтар звяртаецца да розных пластычных прыёмаў, тэхніка жывапісу таксама разнастайная. Часта ён выкарыстоўвае аб'ёмныя дэталі ў выглядзе манет, свечак і нават шалупіння ад семак. Гэты прыём дазваляе адысці ад плоскасці і больш поўна паглыбіцца ў мастацкія вобразы. Я первый раз в Витебске выставляюсь, и хотелось показать разные работы. Тем более, что я пишу абсолютно в разных стилях, использую разные методики, и это часть моей творческой позиции. Чаще всего художники как-то представлены в одной какое-то направление. Вот. Ну а для меня всегда существовала прежде всего тема. Я выбираю тему, например, там, родной белорусский пейзаж, либо там «Осень, дамы прилетели». Да? И уже, естественно, исходя из этой темы, я ищу и пластический язык, и какие-то технические средства, как эту тему раскрыть. Сергей Радзюк нарадзіўся ў Беларусі, аднак ужо доўгі час жыве ў Расіі. Яго карціны захоўваюцца ў дзяржаўных музеях Люксембурга, Паўднёвай Карэі, В'етнама, Беларусі і Расіі. У тым ліку ў Трэцякоўскай галерэі і музеі рускага імпрэсіянізму. А таксама работы мастака змяшчаюцца ў прыватных калекцыях 43 краін свету. Заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Скварцова на гэтым тыдні адзначыла юбілей 70-годдзя з дня нараджэння. На сцэне акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа яна працуе ўжо 45 гадоў. Сыграла шмат запамінальных драматычных і камедыйных роляў. Заслужаную артыстку Беларусі з юбілеем павіншавалі і нашы карэспандэнты. Тамара Скварцова марыла стаць актрысай з дзяцінства, але да сваёй мэты шла доўга і нялёгка. Скончыла філфак БДУ, працавала перакладчыцай і толькі пасля пайшла вучыцца ў тэатральную студыю. Сёння Тамара Скварцова – заслужаная актрыса Беларусі. На сцэне Коласаўскага тэатра Тамара Владимировна стварыла больш за 60 яркіх каларытных жаночых вобразаў. Ролі былі усялякія, розныя. Пачынала я з невялікіх роляў, я актрыса характарная, камедыйная. Ну, таму гэта не заўсёды былі галоўныя ролі. Але я была рада ўсялякай ролі, і маленькай, і большай, таму што артыст павінен іграць усё. Адна з апошніх і самых любімых яе прац – галоўная роля ў спектаклі «Пахавайце мяне за плінтусам». Актрыса прызнаецца, што гэты матэрыял біяграфічны. Таму лёгка атрымалася паглыбіцца ў ролю і быць натуральнай на сцэне. Тамара Владимировна у сваёй рабоце якраз і раскрывае глыбінны характар, глыбінную сутнасць характара гэтай жанчыны. У фінале яна ўздымаецца да трагедыйнага гучання сваёй ролі. Калі заканчваецца спектакль, я бачу заплаканыя вочы гледача, я чую гэтыя доўгія удзячныя апладысменты. У дзень 70-годдзя я разумею, што гэта не юнацкае свята і не трэба. Это гады, якія мы пражылі, мы з ёю аднаго поля ягода, што называецца. Мы за ўсё заплацілі, и сівізной, и вопытам, и уменнем, разуменнем ситуации. И поэтому она вельми нам потребная на театре, як прыклад. Я вельми рада, что она ў страе. Она кожны год 1, 2, 3 роли, и она в обоими, что называется. Поэтому я віншую мою дорогую Тамару Владимировну з днём нараджэння. Тамара Владимировна – самабытная нацыянальная актрыса. Шчыра любіць свой тэатр і сваю прафесію. Магчыма, менавіта гэта сакрэт яе папулярнасці і творчага поспеху. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Незвычайны погляд і тэхніка 21 стагоддзя. У Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава фотамонатыпіі «Інтраверт» маладой мастачкі Александры Варфаламеевай. Студэнтка 4-го курса кафедры дызайну ВДТУ і яе творчы кіраўнік, выкладчык Тацяна Нахавіцына, смела аднымі з першых у Віцебску прадставілі жывапіс у фатаграфіі. Назвы твораў гавораць самі за сябе і аб сур'ёзнасці аўтара. Позірк у душу, эга, свая прастора, пакуты
1, 2, 3 «Комфортная одинота». Здесь все черное, в основном черно-белые работы. Здесь есть какая-то глубина, внутренние переживания. Это я сама есть. То есть во мне много всяких переживаний. И для меня как бы негативные чувства самые сильные. И я бы хотела их как бы показать людям, эти переживания, чтобы они то что-то прочувствовали и поняли. На территории фотографии происходят иногда очень интересные события. И вот это... То, что здесь присутствует в этом зале, это и есть интересное событие. Я когда сюда шел, погода была серая, скучная. Я сюда пришел, и жизнь стала интересной и необычной. Выстава «Маленькая частка» чатырохгадовай працы Александры, але адразу адчуваецца і неардынарны падыход у творчасці, і арыгінальны позірк фотамастачкі. Шкарпэткі на падцяжках і буркі, якія прыгажэй за вугі. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі працуе выстава «Мода з камода». Абутак і аксесуары родам з 40-х-70-х гадоў мінулага стагоддзя занялі 3 залы. Ацаніла вінтажную экспазіцыю і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Мода з'ява цыклічная, і ў кожнай эпохі свае асаблівасці. На рэтра-выставе эвалюцыя вясельнай, дзіцячай і спартыўнай моды. Экспазіцыя з фондаў музея, але ёсць і рэчы, якія прынеслі жыхары Віцебска. Жадаючых прадэманстраваць змест камодаў сваіх бабулі-матуль было столькі, што ад часткі экспанатаў прыйшлося адмовіцца. 60-е годы – это мода на все синтетическое, появились новые ткани. В 70-е продолжение этой темы, ну а в 40-е, 50-е очень много всего натурального. Все новое – это хорошо забытое старое, и есть вещи, которые действительно, вот, как говорится, бери и носи. Сярод 500 экспанатаў ёсць і мемарыяльныя рэчы. На выставе можна паглядзець сукенку і сумачку паэткі Еўдакіі Лось, кашулю Петруся Броўкі і касцюм Пятра Машэрава. Атмосферу ствараюць и старые фотографии. Фотографии подлинные, то есть то, что вот хранится в семье, поэтому выставка такая живая, необыкновенная, ну, как рисунок, который выполнен рукой, а не при помощи компьютера. На вінтажнай выставе аматары рэтра заўважаць нямала фэшн-лукаў мінулага стагоддзя, якія зноў становяцца актуальнымі. А старэйшае пакаленне з асалоды успомніць маладыя гады. Настасья Броўка, Леонид Табола, навіны Віцебск. На вялікай сцэне акадэмічнага тэатра імя Якуба Коласа на гэтым тыдні адбылася прэм'ера спектакля «Тень думкі маёй». П'еса па матывах драмы «Тені» Францішка Аляхновіча, аднаго са стваральнікаў прафесійнага тэатра на Беларусі. Гледачоў бачылі шмат сюжэтных ліній, адносіны бацькоў і дзяцей, сумныя развагі пра творчасць і духоўныя памкненні чалавека. Героі п'есы яшчэ пры жыцці прайшлі кругі пекла, не менш пакутлівыя за дантаўскія. Многім з іх прыйшлося зрабіць свой выбор пограничной ситуации – жить ці померти. Мечты, иллюзии, творчество. Наверное, оно тоже должно быть, и это, наверное, тоже важно, но нужно очень хорошо понимать, что нашим детям мы должны, нашим мамам, нашим близким, мы должны действительно уделять и внимание, и отдавать свое сердце и свою любовь. Для бацькоў гэты спектакль будзе вельмі цікавы. І не толькі для бацькоў. Мне здаецца, што для моладзі гэта таксама будзе цікава, таму што мы заўсёды адказны за тое, што мы робім у сваім жыцці. П'еса «Тень думкі маёй» – дыпломная работа выпускніцы рэжысёрскага аддзялення Акадэміі мастацтваў, актрысы тэатра імя Якуба Коласа Ніны Обухавай. У спектаклі занятыя вядучай майстры сцэны Віцебскага тэатра. Ліцэнзіі на ўдзел у 26-м чэмпіянаце Беларусі па футболе, які стартуе 2 красавіка, атрымалі 10 з 16 каманд вышэйшай лігі. Клуб абласнога цэнтра Віцебск прайшоў працэдуру ліцэнзавання. А вось Наваполацкаму нафтану у выдачы ліцэнзіі адмовілі у сувязі з невыкананнем фінансавых крытэрыяў. Цяпер навапалачане будуць вымушаны звярнуцца ў апеляцыйны камітэт па клубным ліцэнзаванні. Мы звязаліся з кіраўніцтвам футбольнага клуба «Нафтан» і даведаліся, якія крокі прадпрымаюцца, каб выправіць становішча.
Проблема стала острой, команда может быть не допущена до чемпионата страны, участие в четвертьфинальном матче Кубка с Белшиной. Мы за эти 2 месяца заработали 450 миллионов в копилку, чтобы разрешить финансовые проблемы. А также вчера имели встречу с генеральным директором Настана Третьяковым Владимиром Константиновичем, который является председателем совета клуба. Разговор был долгий, финансовая проблема на ОАО «Нафтан» тоже сложная, но нашли взаимопонимание, и думаю, где-то в течение 4-5 дней проблема разрешится, и мы получим лицензию. Поэтому хочу заверить болельщиков, что футбольный клуб будет участвовать в чемпионате, получит лицензию, и приглашаем вас на стадион. 26-й чэмпіянат Беларусі стартуе 2 красавіка, а фінішуе 27 лістапада. Каманды правядуць класічны двухкругавы турнір, матчы дома і ў гасцях. І яшчэ адна спартыўная навіна. Галоўны трэнер хакейнага клуба «Віцебск» Іван Цішкоў пакінуў каманду. У снежні яго зацвердзілі на пасадзе галоўнага трэнера. Кантракт скасаваны па ўзгадненні бакоў, паведамляе афіцыйны сайт клуба. У мінулым сезоне «Віцебск» заняў перадапошні радок у турнірнай табліцы, набраўшы 40 ачкоў. Будем спадзявацца, што хакеісты і футбалісты яшчэ парадуюць сваіх балельшчыкаў гучнымі перамогамі, як гэта робяць нашы батутысты. У Віцебску завяршылася першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. Спаборніцтвы сталі кантрольным стартам напярэдадні чэмпіянату і першынства Еўропы, якія праз 2 тыдні пачнуцца ў Іспаніі. З прыўзнятым настроем за выступленнямі сваіх малодшых таварышаў сачылі спартсмены галоўнай каманды краіны. 2 дні таму яны з поспехам выступілі на этапе Кубка свету, дзе заваявалі 5 медалёў рознай вартасці. Аб перамогах дарослых і выніках, якія прадэманстравалі юніёры, у рэпартажы Сергея Мисурагіна. Сёлета першы этап Кубка свету па скачках на батуце праходзіў у сталіцы Азербайджана Баку. Зборная Беларусі, як і большасць яе канкурэнтаў, была прадстаўлена на турніры сваім мацнейшым саставам. Трэнеры патрабавалі ад падапечных паказаць максімум, на што яны здатныя, напярэдадні чэмпіянату Еўропы ў Іспаніі. В индивидуальных прыжках у женщин Анна Горчинок заняла 1 место, Татьяна Петреня стала 2. У мужчин это 2 место занял Владислав Гончаров. И в синхронных прыжках Николай Казак и Владислав Гончаров стали 2-ми, а девочки подтвердили, что они лучшие, они завоевали золото. А тым часам упартая барацьба на першынстве краіны ішла з першай да апошняй хвіліны. Асабліва гэта было бачна падчас фінальных выступленняў. Цана перамогі вельмі высокая. Адна грубая памылка могла за лишние секунды с фаворита зрабіць аутсайдера. Это отборочный старт к чемпионату Европы среди юниорок и юниоров, который будет проходить сейчас в Испании, в городе Вальядолид. И вот последние штрихи к отбору в команду среди девушек и юношей нам надо сделать. У гэтай сітуацыі моцныя нервы і прагу да перамогі прадэманстравала юная віцеблянка Кацярына Яршова. Яна стала пераможцай у індывідуальных скачках. А вось у парных выступленнях на вышэйшую прыступку п'едэстала гонару узняліся Марыя і Валянціна Багамолавы. Юнакам прыходзілася таксама ісці на рызыку, дэманстраваць складаныя элементы звязкі. З гэтым лепей за ўсіх справіўся Мікіта Ільіных. Гэта дазволіла яму апярэдзіць свайго галоўнага канкурэнта Мікіту Фомчынку. Абодва юнакі святкавалі перамогу і ў синхронных скачках. На первенству республики наш тренер уехал в Баку. Я остался с другим тренером, но это не помешало хорошо выступить. Я доволен своим результатом на первенстве. Цяпер спартсменаў нацыянальнай зборнай і юніёрскай каманды чакае апошні збор напярэдадні чэмпіянату і першынства Еўропы. Сергей Мисурагін, Дмитрий Котов, навіны Віцебск. Сергей Мисурагін уже ў студыі і спяшаецца расказаць пра навіны спорту. На наступным тыдні атлеты Віцебскай вобласці рэкордна мала спаборніцтваў правядуць у родных сценах. Куды трэба адправіцца, каб пабалець за землякоў? Рада вітаць цябе, Вольга, але адзіным стартам, які на наступным тыдні пройдзе ў Віцебскай вобласці, стануць гульні мужчынскага чэмпіянату Беларусі па баскетболе. А вось калі вы хочаце ўбачыць выступленне футбалістаў, баскетбалістак, прадстаўніцтв мастацкай гімнастыкі і настольнага тэнісу, то вам трэба збірацца ў дарогу і адпраўляцца ў Мінск, Гомель і Гродна. Пачну з дамашніх падзей.
19 і 20 сакавіка ігракі Віцебскага абласнога баскетбольнага клуба на паркеце ЦСКА у рамках чэмпіянату Беларусі правядуць два паядынкі супраць каманды Гомельскай вобласці. Сюрпрызаў тут чакаць не прыходзіцца. Сапернік з'яўляецца адным з аўтсайдараў сёлетняга розыгрышу. Адзінае пытанне, якое можа цікавіць балельшчыкаў, ці змогуць падапечныя Руслана Байдакова ў гэтых матчах пераадолець 100-ачковы рубеж. У суботу пачатак гульні ў 18 гадзін, а ў нядзелю ў 13. А тым часам футбольны клуб Віцебск працягвае падрыхтоўку да нацыянальнага чэмпіянату. Падапечны Сергея Ясінскага знаходзіцца на зборах у паставах і праводзіць выязныя спаррынгі. 19 сакавіка ў суботу яны згуляюць кантрольную сустрэчу з ФК Гарадзея. Матч пройдзе ў Мінску. І ў завяршэнні агляду гульнявых відаў спорту засяроджу увагу на Алімпійскіх днях моладзі Беларусі па баскетболе сярод дзяўчынак 1999 года нараджэння. Яны 17 сакавіка стартуюць у Гомелі. Аналагічны старт тыдзень таму прымаў і абласны цэнтр. Юнацкая зборная Віцебскай вобласці на турніры выступіла слаба. З адной перамогай пры дапамозе так званай закруткі нашы землякі апынуліся на 5-м месцы. Будзем спадзявацца, што прадстаўніцы слабай паловы чалавецтва змогуць дабіцца большага і трапіць у прызавую тройку. Аналагічнага выніку чакаюць спецыялісты ад прадстаўніц мастацкай гімнастыкі. 16 сакавіка яны збяруцца ў Гродна, каб аспрэчыць лідарства на Алімпійскіх днях моладзі Рэспублікі Беларусь. Віцебскія спартсменкі пастаянна грукаюцца ў дзверы нацыянальных каманд і маюць неблагі рэзерв. І гэта шанс для маладых спартсменак праявіць сябе. І апошняе, аб чым сёння раскажу ў сваім анонсе, гэта першынство Рэспублікі Беларусь па настольным тэнісе, якое 17 сакавіка пачнецца ў Мінску. На ім віцебляне выступяць з двума камандамі. Часы, калі нашы землякі змагаліся за ўзнагароды, даўно мінавалі. І зараз ім прызначана роля статыстаў. Але ніколі не пользна перагарнуць сітуацыю і развітацца з сумнай статыстыкай. На гэтым, Вольга, у мяне ўсё. На жаль, прыйшоў час развітвацца. Дзякуй, Сергей, за такі цікавы спартыўны анонс, а мы працягваем. Віцебск увайшоў у топ-15 гарадоў Еўропы, дзе можна цікава і нядорага правесці ўікенд. Такі рэйтынг апублікаваў фінансава-эканамічны часопіс Forbes. Пры складанні рэйтынгу улічваліся кошт гасцінічнага нумара на дваіх, абед на 2 персоны ў кафэ і наведванне музея альбо папулярнай славутасці. У топ-15 трапілі тыя гарады, дзе кошт адпачынку на дваіх склаў ад 32 да 95 еўра. Самы бюджэтны варыянт прапанаваў польскі Вроцлаў, самы дарагі Люксембург. Віцебск заняў 4-ю пазіцыю. Вікенд у культурнай сталіцы Беларусі абыдзецца ў 48 еўра. Браслаў трапіў у каляндар турыстычных падзей Беларусі на 2016 год. У гэтым спісе 16 фестываляў, святаў, спартыўных і іншых мерапрыемстваў, на якія запрашае Віцебшчына. Сінявокая Браслаўшчына ўжо не адзін год ладзіць міжнароднае свята традыцыйнай культуры браслаўскія зарніцы і фестываль сярэднявечнай культуры «Меч Брачыслава». Фэсты праходзяць на старажытнай замкавай гары, а сёлета фестываль зменіць свой статус і стане міжнародным. Одним из самых главных является праздник средневековой культуры «Меч Брачыслава», который проходит уже несколько лет в рамках праздника традиционной культуры «Браславские зорницы». Однако вот уже в этом году принято решение о том, что будет другой статус этого праздника «Меч Брачыслава», международный статус. К нам приезжают клубы исторической реконструкции из Беларуси, России, Латвии, Польши. Это обязательно выступление белорусской группы, это обязательно популяризация историко-культурного наследия Браславшчыны. Гэтыя фэсты брэндавыя не толькі для Браслаўшчыны, для ўсёй краіны. Яны захоўваюць самабытнасць беларускай культуры і абагачаюць яе. Масленічны тыдзень у разгары. Развіталіся з зімой студэнты і выкладчыкі Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Прыгажуні ў нацыянальных касцюмах, скамарохі, бліны і спартыўныя спаборніцтвы. У студэнцкіх забавах паўдзельнічала і наш корэспандэнт Настасья Броўка. Студэнты – народ вясёлы. Таму і разгульнае свята Масленицы адзначаюць з размахам. У Віцебскім медуніверсітэце вясну сустрэлі з песнямі, скокамі і карагодамі. Спартыўныя спаборніцтвы для студэнтаў, гастранамічныя для інтэрнатаў. Сегодня в программе традиционные блины с маслом, со сметаной, с икрой, с повидлом и вареньем. Традиционная защита своих столов. Общежития, которые подготовили вот эти красивые столы, они их защищают, поют частушки, играют на шумовых оркестрах.
У старажытнасці бліны лічылі сімвалам сонца і верылі, разам з імі з'ядаюць частіцу яго цяпла і магутнасці. Бліны елі ўсе. Ніхто са студэнтаў не парушыў старажытныя беларускія традыцыі. Пасля заняткаў бліны са смятанай. Нават замежныя студэнты медуніверсітэта разам з усімі весела сустракаюць масленіцу і праводзяць зіму. А добры настрой, добрыя адзнакі. Студэнты ВДМУ праводзілі зіму танцамі і фальклорнымі песнямі. З-за цёплага надвор'я адмянілі толькі конкурс снежных фігур. Пераможцаў спартыўных спаборніцтваў частавалі не толькі блінамі, а яшчэ і салодкімі падарункамі. Увогуле, голодным не застаўся ніхто. Приближаемся к корням максимально, несмотря на то, что мы 21 век, и все равно празднуем Масленицу. Будем сжигать чучело, очень весело. Мне нравится атмосфера, она тут очень приятная, очень хорошая, веселая, самое главное. Песни, танцы, все хорошо, все как люблю. Мне очень нравится Масленица, это очень веселое и очень много людей, очень вкусно. Сустрэлі вясну весела і сытна, і за вучобу, не за гарамі і летняя сесія. Настасья Броўка, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Алена, масла і масленіца. У беларускім тэатры «Лялька» адбылося свята. Незвычайная літаратурная масленіца. Яе прыдумала некалькі гадоў таму беларуская дзіцячая пісьменніца Алена Масла. Тэатральнае фае напоўнілася гукамі цымбалаў і народных песняў. Дзіцячая публіка пазнаёмілася з творчасцю віцебскіх літаратараў. Масленица – это веселое свято, щедрое свято, якое дае энергию на увесь наступны сезон, весенний, летний. Тому повинны яна быць вясёлай, насычанай вельмі і літаратары, музыкі, артысты, творчыя людзі на літаратурнай масленицы ствараюць менавіта такі творчы настрой. І якая ж масленіца можа абысціся без смачных і гарачых бліноў, якія з любоўю прыгатавалі тэатральныя гаспадыні. У народзе існавала павер'е, чым больш бліноў зможа з'есці чалавек на масленіцу, тым больш шчаслівым ён будзе. Народнае свята праводзіла зіму і сустракала вясну. Якім будзе надвор'е на наступным тыдні, даведаемся ў маёй калегі Вікторыі Целябковай. Я рада бачыць цябе, Віка. Зіму мы праводзілі. Раскажы, ці адпавядае гэтаму прагноз синоптиков? Зиму мы проводили, а вот весна с нами встречаться никак не хочет. Погода существенными изменениями не радует. В понедельник температура воздуха поднимется не выше +2. В начале недели возможны небольшие осадки в виде мокрого снега и дождя. Потепление, пусть и несущественное, ожидается не раньше четверга. Температура воздуха поднимется до +6, но только на один день. Уже в пятницу температурные показатели опустятся до 0. На выходных даже возможны небольшие осадки. Но это не повод огорчаться, ведь главное – это погода в доме. Правда, Ольга? Сапраўды, важней за ўсё добрае надвор'е ў доме, такое, як у сям'і Шалабанавых з вёскі Замасточча Віцебскага раёна. Сёлета яны ўзялі гран-пры раённага конкурсу прыёмных і апякунскіх сем'яў «Падары сэрца дзецям». Пра гэтую вялікую дружную сям'ю не раз пісалі журналісты. Фільм пад назвай «Мішуткіна сям'я» некалькі гадоў таму паказвалі ў эфіры Першага нацыянальнага канала. Затым быў працяг «Мішуткіна сям'я» праз 5 гадоў. Назва гэтая сімвалічная. На чале сям'і Михаил Михайлович, таму нават дзеці свой дом завуць Мішуткіным. Пра сям'ю, у якой не 7, а цэлых 10 я, наступны матэрыял нашай праграмы. Афіцыйны статус – дзіцячы дом сямейнага тыпу. На самай справе сапраўдная вялікая і дружная сям'я. За 12 гадоў Шалабанавы выпусцілі ў дарослае жыццё 12 дзяцей. Лёня ажаніўся і стаў цырульнікам. Вова адвучыўся на будаўніка і пайшоў служыць у армію. Даша хутка стане педагогам. Выпускнікі ў гэты дом вяртаюцца як у родны. Галоўныя жыццёвыя каштоўнасці ім прывілі менавіта тут, у сям'і. Навучылі любіць, дапамагаць, паважаць, клапаціцца, падтрымліваць адно аднаго. Я вырос в этой семье, дружной, большой. Они мне все родные братья, сестры. Я их не делю на чужих. Я поддерживаю всегда связь с родителями. Они мне помогают, и я им помогаю всегда. Очень люблю детей и, конечно же, радуюсь за их успехи. Я очень благодарна, может быть, Всевышнему, что, наверное, я выбрала такой свой жизненный путь, что я помогаю этим детям выбрать
выбрать дорогу в жизни. Сёння на выхаванні ў сям'і Шалабанавых 7 дзяцей. Усе яны розныя, са сваімі характарамі, інтарэсамі, талентамі і планамі на будучыню. Самае цікавае пра кожнага сабранае ў гэтай кнізе жыцця. Гэта своеасаблівы летапіс. Яго пісалі ўсе разам, пра сябе, пра родных, пра сям'ю. Там самыя важныя этапы – фотаздымкі, дыпломы, дасягненні. Они, когда ее рассматривают, умиляются, какие они были маленькие, какие они сейчас повзрослевшие. Ну и, конечно же, рассказывают, какие они будут и хотели быть. В общем, я так считаю, что мы эту книгу будем пополнять, она будет у нас толстеть. Стварэнне такой кнігі жыцця стало адным з этапаў раённага конкурсу «Падары сэрца дзецям», у якім Шалабанавы прынялі ўдзел разам з яшчэ 12 прыёмнымі і апякунскімі сем'ямі. Яны добраўпарадкавалі свой двор, запрашалі гасцей і праводзілі для іх розныя гульні, а для фінальнага этапу сямейнага спаборніцтва падрыхтавалі творчы нумар. В нашем районе свыше 100 детей воспитываются в замещающих семьях. Это приемные семьи и детские дома семейного типа, которых у нас существует 3, и вот сдан еще 1. Благодарим и поздравляем этих женщин, которые взяли на себя такой труд, такую ответственность. Они воспитывают приемных детей, и они выполняют очень важную социальную государственную функцию. Такие конкурсы дают магчымасць не только поглядеть на микроклимат у приемных апякунских семьях, а и дозволяют згуртаваць их, показывают, наколькі яны важные и потребные. До речі, Шалабанавы ў чарговым раённым конкурсе ўзялі гран-пры, яшчэ раз паказаўшы ўсім моц Мишуткинага дому. Хочу, чтобы про нас говорили друзья, какая хорошая ваша семья. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, Ян Пчельнікаў, навіны, Віцебскі раён. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Партнёр паказу абутковая кампанія «Белвест». Вынікі наступнага тыдня таксама будзем падводзіць разам. Толькі добрых навін у ваш дом. І да сустрэчы. Я всегда знаю, где найти свою пару обуви. Вот они. Только в Белвест. Всегда акции и выгодные цены. Белвест. Настоящая обувь, настоящая выгода.